Па беларускіх звычаях павукоў забіваць было нельга, бо яны вельмі карыснымі істотамі былі. Па іх вызначалі будучыню і даведваліся, што адбываецца. Ну, канешне, інтэрнэта не было, трэба ж было аднекуль навіны браць. Ну, та вось калі павучок спускаўся на галаву, то гэта было да падарунка. Патаму, калі, у які час і ў якім месцы спускаецца павучок, ці сустракаецца вам у хаце, можна было вызначаць бліжэйшую будучыню. Напрыклад, калі павук спускаўся перад тварам чалавека і гэта было да абеду, то ён папярэджваў, што нешта такое адбудзецца і трэба быць так на стараже. Калі ж павучок спускаўся пасля абеда, то хутчэй за ўсё ён прыносіў добрую навіну. Калі павук заводзіўся у куце хаты, а яшчэ лепш на покуце, там, дзе стаяць абразы, то гэта значыла, што хата знаходзіцца пад абаронаю і нічога кепскага не адбудзецца. А калі павук спускаўся літаральна вам у талерку ці на стол, калі сям'я абедае, то гэта да таго, што хутка прыйдуць госці. А яшчэ павучок дапамагаў вызначыць, ці варта ў новым месцы будаваць хату. У том месцы, дзе думаюць будаваць, пакідалі на ноч збанок. І вось калі за ноч павучок затчэ гэты збанок павуцінаю, гэта значыць, дом тут будаваць дакладна можна, месца хорошае. Маладым дзяўчатам павук мог прадказаць і замужжа. Калі жнейкі дажыналі ўжо ніву і даядалі сваю дажынковую яечню, то потым кожная з дзяўчат падымала сноп, на которым сядзела. І вось калі пад снапом дзяўчына, якая бачыла павука, то гэта значыла, што яна выйдзе замуж за ўдаўца.